Лукашенко заступіўся за хусітаў. Хуситов там давят неизвестно за что. Журналісты Лукашэнкі адпомсцілі Дуду. Трамп заявіў, што пойдзе на трэці тэрмін. Рады кандыдатаў кандыдаты радзеюць. Сацыялістычнае спаборніцтва сярод губернатараў, хто больш бярэ. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін, і мы ўжо пачынаем. Лукашенко абурыўся махровым бюракратызмам на саміце па барацьбе са змяненнямі клімата, які адбыўся ў Баку. Гэта ж трэба, толькі 3 хвіліны далі яму выступіць. Ды яму і 3 гадзін бывае не хапае. Ён заступіўся за хусітаў. За махрового бюрократизма секретариата ООН это все бесполезно. Ну что за 3 минуты скажешь? Все отчитываются, какие великие, а стало еще хуже. Я же назвал 3 войны, которые загрязняют атмосферу. Хуситов там давят неизвестно за что. На Ближнем Востоке война, перспективы большие, втягивания еще других стран. И в Украине война, это только крупная, а их более 50 этих конфликтов. Але ж расейцы ў сябе судзяць тых, хто называе канфлікт ва ўкраіне вайной. А вось Лукашенко іх не баіцца і рэжа праўду матку. Далей ён абрынуўся на англасаксаў. Кто больше всего производит? Англосаксы. Где они? Их нет. Где господин Макрон, который так пиарился на повестке этой, Парижское соглашение, где он? Его сегодня нет даже. Поэтому они наплевательски к этому относятся. Это просто говорильня очередная. Нечым это нагадвае аднаго героя, які жыў 100 гадоў таму. А то пишут. Конгресс, немцы какие-то, голова пухнет. Взять все, да и поделить. Тады на Шарыкава знайшлі ўправу, а вось ці знойдзе хто яе на сучасных Шарыкавых. Яшчэ Лукашенко на саміце адпомсціў прэзідэнту Польшчы. Ён пакрыўдзіўся на Анджэя Дуду за тое, што ён не захацеў з ім фатаграфавацца. Праўда, адпомсціў хутчэй не сам Лукашенко, а ягоны пул. Праўда, выглядала это помства на ўзроўні пачатковай школы. На пуле первого апублікавалі здымак, на якім бачна, што падчас выступу Анджэя Дуды Александр Лукашенко размаўляе з прэзідэнтам Гвінеі Бісау Амару Сісоку Эмбала. У момант выступу знікла з фамілі фота Дуды, но не без скрыўд. Калі яшчэ пагутарыць з прэзідэнтам Гвінеі Бісау, так, каб 3 хвіліны з карысцю. Так здзекліва падпісалі здымак ягоныя прыдворныя журналісты. Цікава, наколькі ацэніць Лукашенко такое падхалімства. Тым часам абраны прэзідэнт Дональд Трамп патроліў Лукашенку. Ён пажартаваў, што гатовы вылучацца на 3-й прэзідэнцкі тэрмін, калі амерыканцы скажуць яму «надо». Я падазраю, што я не буду балатавацца зноў, калі вы не скажаце. Ён добры, мы павінны прыдумаць нешта. Правакацыйна сказаў Трамп сваім прыхільнікам на сустрэчы ў Вашынгтоне. Законы Злучаных Штатаў 3-й прэзідэнцкі тэрмін забараняюць, таму на сустрэчы это ўспрынялі як жарт. Такім чынам, Трамп, не пачаўшы другі тэрмін, ужо загаварыў пра 3-й. Нагадаем, інаўгурацыя Дональда Трампа пройдзе 20 студзеня 2025 года. А на так званых выбарах у Беларусі некаторыя кандыдаты ў кандыдаты пачалі сыходзіць з дыстанцыі. 12 лістапада адразу 2 з 7 патэнцыйных кандыдатаў заявілі пра сваё рашэнне зняцца з выбараў. Вядома ж, на карысць Александра Лукашэнкі. Гэта зрабілі старшыня Саюза афіцэраў Сяргей Бобрыкаў і галоўны ідэолаг мінскага гарвыканкаму Вольга Чамаданова. Зараз аналітыкі гадаюць, ці это так першапачаткова было задумана, ці штосьці пайшло не так, і сцэнар выбараў прыйшлося мяняць на хаду. Цікава, што Бобрыкаў і Чамаданова выхадцы з сілавых структур, і, магчыма, у адміністрацыі пабаяліся нават ценю падтрымкі кандыдатаў з боку сілавых структур. Бобрыкаў патлумачыў сваё зняцце тым, што яго сталі прасіць аб гэтым саслужыўцы. Дык якого ражна тады трэба было пачынаць? А Чамаданова наогул выказала крамольную думку. Маўляў, яна здымаецца, бо лічыць Лукашэнку лепшым за сябе. Выходзіць, што раней яна лічыла наадварот. Вяртаемся да галоўнага кандыдата, з-за якога і пачалася эта кампанія. Зараз у кіраўнікоў аблвыканкамаў, ці як любіць іх называць Лукашенка губернатараў, ідзе спаборніцтва, у якой вобласці збяруць больш подпісаў падтрымку Лукашэнкі. Тут сталіца і Гомельская з Мінскай вобласцю ў больш выгадным становішчы, чым Магілёўская ды Гарадзенская. Але ж можна адправіць ініцыятыўныя групы ў іншыя рэгіёны.
Можа так здарыцца, што тых подпісаў акажацца больш, чым выбарцаў у краіне. Але ж хто адважыцца прызнаць несапраўднымі подпісы за Лукашэнку? Калі будзе на тое яго воля, то лішак можна будзе падараваць канапацкай, бо трэба ж падтрымаць не толькі Саню, але і Аню. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджанні беларускамоўнага відэакантэнту. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Тым часам у радах аграрыяў зноў здарыліся ахвяры. Але, дзякуй Богу, толькі сярод тэхнікі. З людзей ніхто не пацярпеў. У Пружанскім раёне ў цяжкай няроўнай бітве з ураджаем, які, нягледзячы на дажынкі, ўсё яшчэ ніяк не хоча пакідаць палі, згарэў трактар. Здарэнне адбылося каля вёскі Новасёлкі. Трактар знішчаны агнём цалкам, пашкоджаная касілка. Галоўны трактарыст не пацярпеў. Бабры паказваюць, што яны не дурнейшыя за людзей, а часамі разумнейшыя. Вось пачалі яны грызці дрэва на беразе вадаёма. Мужчына вырашыў паглядзець, што то за злодзеі грызуць дрэвы па начах. Паставіў на суседняе дрэва фотапастку, каб яна зняла начных гасцей. Але яны аказаліся не лыкам шыта і пачалі грызці тое дрэва, на якім была размешчаная фотапастка. Таму і не трапілі ў яе аб'ектыў. А вось два півуды ў родным горадзе Пуціна аказаліся дурнейшымі за баброў і трапілі ў аб'ектывы камераў відэаназірання. Справа была так. 1 лістапада ў аддзяленне паліцыі звярнулася медработніца, якая паведаміла, што ноччу невядомыя скралі з аўтамабіля хуткай дапамогі чамадан з абсталяваннем, медпрыборы, а таксама скрынкі з дакументамі і пячаткамі. Паліцыянты хутка выйшлі на след злодзеяў, бо яны засвяціліся ў відэакамерах. Імі аказаліся 38-гадовы прараб са Свярдлоўскай вобласці і 43-гадовы жыхар Саратаўскай вобласці. У малодшыя з іх не адна судзімасць за крадзеж, рабаванне, хуліганства і наўмыснае прычыненне цяжкай шкоды здароўю. Яны так і не маглі патлумачыць, якой халеры ім трэба было тое абсталяванне. Відаць проста. Привычка. Як выявілася, прыйшоўшы ў кватэру са здабычай, яны яе ўважліва вывучылі і працягнулі застолле, выкарыстоўваючы замест чарак ёмістасці для збору аналізаў. Зараз небаракаў арыштавалі і іх чакае суд. На гэтым у нас усё. Да сустрэчы на наступным тыдні. Дарэчы, з наступнага тыдня ў нас мяняецца графік выхаду навін. Замест аўторка выпуск будзе выходзіць у панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!